У народным календары ў месяцы жніўні вызначаецца шэраг свят і прысвяткаў. Так, з выспяваннем пладоў звязана старажытнае земляробчае свята Спас, якое адзначаецца тройчы і мае назвы мядовы, яблычны, арэхавы. 14 жніўня першы з трох спасаў – мядовы ці макавей, знакавае свята для ўсіх пчаляроў, звязанае з падглядам пчол і зборам мёду. Казалі, мёд паспеў, частаваліся мёдам, пірагамі з макам і захоўвалі шэраг традыцый. Жывым агнём распальвалі дымар, абавязковую прыладу кожнага мядовага спецыяліста. Пра тое, што нашы продкі не толькі таленавітыя, але і кемлівыя вынаходцы, сведчыць прадмет, звязаны з пчалярствам. Трапіў да нас з вёскі Баяры Мядзельскага раёна. Гэта пчалярская прылада з гільзы для падкурвання пчол дымам у вуллі. Акурвалі зёлкамі медагонку, прыстасаванне для выгану мёду з сотаў. Медагонка на дзве рамкі, якой карысталіся ў 50-е гады 20-го стагоддзя ў вёсцы Ходараўцы Лідскага раёна. Як правіла, такія медагонкі мелі гаспадары з дастаткам. Хто трымаў пасеку, а медагонкі не меў, то рамкі звозілі да чалавека, які згаджаўся ганяць мёд сваім прыстасаваннем за пэўную плату. 15 жніўня адзначаецца свята, якое мае некалькі назваў. Першая прачыстая, аспажа, гаспажа, зельная. Свята прымеркавана да заканчэння жніва. Прынята было завіваць бараду, на літчыне рабіць гумно для мышкі, асвячаць букецікі з зёлак і гародніны. Запрашаем у Лідскі гісторыка-мастацкі музей, каб глыбей даведацца пра святы і традыцыі нашых продкаў.